Хто скаже? Можна? Прывітанне ўсім, мы ў жывым эфіры Еўрарадыё, мы вядзем трансляцыю з плошчы Незалежнасці. Прыкладна паўгадзіны таму тут збіраліся прыхільнікі Александра Лукашэнкі, яны збіраліся прайсці маршам да плошчы Перамогі з плошчы Незалежнасці. Іх мы, на жаль, не зайспелі, яны ўжо сышлі. Але тут застаўся адзін мужны чалавек, які, я так разумею, ці можна нам паказаць, адбіваўся ад усяго натоўпу прыхільнікаў, ну, дакладней, калі трэба сказаць, праціўнікаў Святланы Лукашэнкі. Все, прабачце, вельмі цяжка, да, апошнімі днямі прыхільнікаў Святланы Ціхановскай і праціўнікаў Александра Лукашэнкі. Ну, распавядзіце, як гэта было. Як вас завуць, чаму вы вырашылі застацца? Меня зовут Миколай Волович. Я другі сакратар Савецкага райкаму Камуністычнай партыі Беларусі. Я застаўся тут, мне было цікава паразмаўляць з людзьмі, якія маюць іншы пункт гледжання на ўсю сітуацыю. Ці атрымалася паразмаўляць? Атрымалася. Я зразумеў, што многія проста не чуюць сваіх апанентаў. Яны ўпэўненыя ў нейкім сваім пункце гледжання. У першую чаргу, чаму я тут? Таму, што я не падтрымліваю той сцяг, пад якім выступаюць праціўнікі Александра Лукашэнкі, бел-чырвона-белы. І разумею тое, што людзі, моладзь, не ўсе ведаюць, што гэта за сцяг. Для мяне гэта сцяг паліцаяў, тых, хто катаваў беларускі народ з 41 па 45 год. Гэта сцяг тых, хто у 18 годзе пісаў пісьмо кайзеру Германіі, каб Беларусь прызнала акупацыйная ўлада. Гэта сцяг тых, хто у 21 годзе звяртаўся да Пілсудскага, каб Беларусь была ў саюзе з Польшай. Але Беларусь стала незалежнай у 19 годзе благодаря бальшавікам. Таму для мяне сцяг, існуючы сцяг Рэспублікі Беларусь, гэта дзяржаўны сцяг. Скажыце, ну, а як быць з такой супярэчнасцю, што вось пад гэтым сцягам, ну, толькі тады, калі на ім быў серп і молат, напрыклад, беларусаў расстрэльвалі НКУС, тысячамі знішчалі. Як з гэтай супярэчнасцю быць? Гэты сцяг быў пры Сталіне. Я вам скажу, што, напрыклад, Сталін – гэта той чалавек, якому Беларусь павінна сказаць спасіба за тое, што існуе Беларусь. Дзякуючы Сталіну існуе беларуская дзяржава. Дзякуючы Сталіну менавіта ў 19 годзе была абвешчана БССР. Пад гэтым сцягам, канешне, было многа, але, скажу, тое, што адбываліся арэшты і так далее, гэта станаўленне дзяржавы. Любая ўлада павінна сябе абараняць. Ну, это 37-й год, гэта ўжо... Ну, 37-й год... 18 гадоў існаваў Савецкі Саюз. 37-й год, поверьте мне, не столькі трэба вінаваціць Сталіна, яшчэ кіраўніцтва. Вы мне адкажыце на одно пытанне. Колькі даносаў напісалі простыя беларусы на свайго суседа, таму што хтосьці на кагосьці не так паглядзеў. Чаму мы не павінны вінаваціць гэтых людзей? Я думаю, вельмі шмат, але быў створаны такі час і быў створаны такі асяродак. Ну, калі людзі пісалі даносы адно на аднаго. Вось вы разумееце, вось зараз... І гэты асяродак стварыла тая ўлада. Нас спрабуюць раз'яднаць, нас спрабуюць паставіць па розныя бакі. Мяне з маім сцягам і вас з вашым сцягам. Я не хочу гэтага. Беларусь мірная дзяржава. Беларусь... Усе ў натоўпе пытаюцца, а хто спрабуе нас раз'яднаць? Хто гэта робіць? Я, напэўна, скажу, што вы ведаеце, што гэта... Можна па-руску. Калі вам лягчэй па-руску, то без праблем. Я вельмі добра размаўляю на беларускай мове. Я вучыўся ў беларускамоўным класе, таму для мяне гэта не праблема. Вы ведаеце, што гэтыя сілы знаходзяцца за мяжою. Гэта нейкія сілы з-за мяжы? Канешне. А навошта ім гэта? А вы разумееце, што Беларусь – гэта цэнтр Еўропы. Гэта краіна, за якую зараз ідзе геапалітычная барацьба. Захад і ўсход. Так а навошта наша дзяржава вядзецца на гэты дзешовы развод і змагаецца з чырвона-белым сцягам, калі можна было проста нейкім чынам прымірыцца і каб два сцягі існавалі ў краіне адначасова. Адны пад аднім, іншыя пад іншым. Ну гэты сцяг не можа існаваць,
таму, што гэта сцяг паліцаяў. Ну я ж кажу, а апаненты ваши кажуць, што гэты сцяг не можа існаваць, таму што Ну, вы гэта разумееце- сцяг НКВДшнікаў. Вы разумееце, За кожным сцягам, разумееце, за кожным палітычным сімвалам вельмі шмат Ну, рознага, вы і разумееце, добрага, і Ну, дрэннага. вы разумееце, калі б гэты сімвал з'явіўся, напрыклад, як дзяржаўны сцяг Расійскай Федэрацыі, які з'явіўся пры Пятре I, гэты сцяг з'явіўся толькі ў 18 годзе Ну, лідарамі глядзіце. БНР, якія пісалі пісьмо кайзеру дзеля таго, каб кайзер прызнаў у акупацыі нейкую беларускую дзяржаву. Вось Расія ж нейкім чынам жыве пад сцягам трыкалорам, да? Ну, вы ж разумееце, што які ўжывалі ўласаўцы. Уласаўская армія ўжывала, да? Гісторыя таго І сцяга нічога большая. неяк жыве, да? Ну, гісторыя сцяга трыкалора, яна больш... Наколькі я памятаю, у імперскай Расіі быў іншы сцяг, бела-жоўта-чорны. Ну, гэта сцяг І гэта дынастыі зараз, Раманавых. да, Гэта сцяг дынастыі зараз ідзе Раманавых. абсалютна іншы трыкалор, пад ім ваявалі ўласаўцы, і гэта не перашкаджае расіянам выкарыстоўваць яго зараз але ж гэта быў як сцяг, свой дзяржаўны сцяг. Гэта быў сцяг флоту, расійскага флоту пры Пятрэ I. Таму гісторыя гэтага сцягу пацвярджае, што не толькі ўласаўцы выкарыстоўвалі гэты сцяг, а гэты... Запятнали его, не правда ли? Ну, запятналі, добра. А вось гэты Почему флаг они его- з'явіўся ў 18 годзе, намаляваў яго Клаўдзій Всё пачынаецца нанова. Дульжушэўскі. Да. І я яшчэ раз скажу, што гэты сцяг не мае вялікай гістарычнай каштоўнасці. Сцяг, які зараз у Беларусі, прататып яго з'явіўся ў 1951 годзе. Тамак яшчэ пазней, Ён чым яшчэ пазней з'явіўся, але гэта сцяг мірнай Беларусі. Той Беларусі, якая будавала сваю дзяржаву, тая Беларусь, якая стварыла сваю дзяржаву з нуля, з северо-западнага края, з крэсаў усходніх мы сталі Беларускай рэспублікай. А чаму вы абмяжоўваеце гісторыю Беларусі 20 стагоддзям, 19? У нас жа было вялікае княства літоўскае. Калі вы вучыліся ў беларускай школе, ну вы мусіце гэта ведаць. У 1252 годзе Міндоўг зрабіў сталіцу вялікага княства літоўскага ў Навагрудку. І з таго часу бярэ пачатак беларускай дзяржаўнасці. Я нават больш скажу, 862 год Полацак, і мне здаецца, што прафесор Марзалюк нават выдаў кніжку пра гэта, кніжку пра гісторыю беларускай дзяржаўнасці, якая вядзецца адтуль з 9 Ну, стагоддзя. давайте адтуль возьмем сімвалы гістарычныя, дзяржаўныя, з полацкага княства. Я не супраць. Я таксама не супраць. Я не супраць таго, што, напрыклад, вялікі сімвал Беларусі слупы Гедэміна. Гэта добры сімвал Беларусі. Чаму мы не можам выкарыстоўваць крыж святога Георгія, які быў сімвалам соцен Вітаўта? Але мы выкарыстоўваем чамусьці бел-чырвона-белы сцяг, які намалявалі ў 18 годзе. Не, мы чамусьці выкарыстоўваем бела-чырвона-зялёны сцяг, так, які быў намаляваны ў 1951 годзе. Вось у чым парадокс. Мы можам выкарыстоўваць калумны Гедэміна, мы можам выкарыстоўваць іншую сімволіку з тых Я не часоў, бачу... але чамусьці выкарыстоўваем сцяг з Я не бачу 1951 праблем. года. Трэба ініцыировать рэферэндум і на рэферэндуме прыняць проста гэта рашэнне. На рэферэндуме 95-го года мы прынялі рашэнне выкарыстоўваць гэтыя дзяржаўныя сімвалы. Мы іх выкарыстоўваем. І гэта сімвалы незалежнай Беларусі. Ну, вы давяраеце вынікам рэферэндума 1995 года, так? Абсалютна. Я чамусьці не, калі шчыра, мне здаецца, што усе галасаванні і рэферэндумы ў гэтай краіне, акрамя, мабыць, таго першага ў 1994 годзе, тыя выбары, якія такі выйграў Александр Лукашенко, ну тут складана спрачацца, да? А вы мне І раскажите... выйграў, вось як дакладна кажуць, пад гэтым бела-чырвона-белым сцягам і пад гэтым бела-чырвона-белым сцягам ён прыносіў прысягу як прэзідэнт. Ну не Лукашенко ж яго прымаў. Вы ж Не ведаеце, Лукашенко. хто яго прынёс у авальную залу Палаты прадстаўнікоў. Нехта прынёс. Гэта спадыня Свяцкая была, якая прынесла яго тады. Гэта не сцяг Лукашэнкі. Гэта мой сцяг, гэта сцяг маёй краіны. Так мы же не против ни того стяга, ни другого стяга. Скажыце, а вось можна да прысутных звярнуцца? Тут быў час, калі прыхільнікі і Александра Лукашэнкі і Святланы Ціханаўскай суіснавалі у адзін час на гэтай плошчы. Было такое. Не, ну вось сёння я маю на ўвазе. Сёння яны паўгадзіны таму сабраліся кожны на свой як бы мітынг, да, і ніхто нікому, я так разумею, не перашкаджаў. А можете распавесці, як гэта было? А мы зараз
Добрый день. Вы бачили гэта, да? Так, да. Не, усе з гэтага і з другого боку стаялі, усміхаліся, нейкія прыколы туды-сюды. І з таго і з іншага. да? Так, так, ну, відавочна, што і людзі, якія стаяць пад чырвона-зялёным сцягам і пад бел-чырвона-белым, паміж намі няма ніякіх праблемаў. Я вельмі добра стаўлюся да маладога чалавека, ён таксама да мяне. Вось, таму што мы ўсё роўна адзін народ. Мы ўсё роўна адзін народ. Чалавек з бело-чырвона-белым сцягам. Просто это Так і мусіць быць. адрозненне палітычных поглядаў. Толькі адрозненне палітычных поглядаў. Ну, і гэта ж прамая дэмакратыя. Мы маем права зараз тут стаяць мітынгаваць. Людзі, якія падтрымліваюць, ну, мы падтрымліваем Ціхановскую, людзі падтрымліваюць Александра Григоровича Лукашенка. Яны маюць права, мы маем права, ўсё добра. Да, гэта прамая дэмакратыя, таму што у будучыні, калі Беларусь стане свабоднай, вольнай краінай, гэта будзе, ну, нармальна, гэта зараз нармальна, гэта будзе нармальна. Конечно. Конечно, гэта заўсёды было, ёсць і Таксама будуць будзе. стаяць людзі з савецкім сцягам, мабыць, і з любым іншым. Якая розніца? Вось у мяне адразу, як вы згадалі савецкі сцяг, вось мы бачылі на шматлікіх мерапрыемствах за Александра Лукашэнку. Вы ўжо прабачце, але вы тут адзін, хто можа адказваць на падобнага кшталту пытання. Людзі прыходзяць і з сцягамі у георгіеўскіх колерах, да? І з савецкімі сцягамі, нават з расійскімі сцягамі. І нават калі ён тут выступаў у нядзелю, да? Я быў Я быў на гэтым там, мітынгу. да? Таксама там у натоўпе быў амаль наўпрост перад ім быў расійскі сцяг, таксама развіваўся. Чаму так? Шмат каму праз гэта здаецца, што Александр Лукашенко не так дбае пра незалежнасць Беларусі, і ёсць вялікая доля скептыкаў, якія кажуць менавіта паводле гэтых як бы другасных, але важных крытэраў, што у выпадку чаго ён здасць Беларусь Расіі, здасць нашу незалежнасць. Александр Лукашенко чётка заявіў, што Беларусь незалежная дзяржава. І у тым ліку мы у склад Расійскай Федэрацыі уваходзіць не будзем. Таму не трэба тут штосьці такое вось казаць. Калі былі расійскія сцягі, зразумела, я ведаю, я часта бываю ў Расійскай Федэрацыі, ў Расіі, што шмат расіян падтрымліваюць нашага прэзідэнта. І вось у апошні час мне шмат паведамленняў прыходзіць з Украіны, з Расіі, з Малдовы, з былога Савецкага Саюзу. Яны кажуць, калі вам не патрэбен Лукашенко, дайце яго нам, ён у нас парадак навядзе, і мы будзем вельмі шчаслівымі. Але шмат нашых людзей кажа, што мы не аддадзім вам Лукашенко, ён нам самім патрэбен. Таму Мне здаецца, што калісьці Лукашенко хацеў тое самае, але і праект саюзнай дзяржавы з гэтага жадання як бы взяўся. Саюзная дзяржава у нас існуе і зараз існуе, і я упэўнены, што той праект, які ёсць, ён будзе развівацца і у Беларусі паводле гістарычных каранёў, паводле эканамічных сувязяў няма іншага шляху, чым будаваць саюз з Расійскай Федэрацыяй, але пры гэтым мы, канешне, павінны супрацоўнічаць і з еўрапейскім звязам. А можна ў два саюзы ўваходзіць адначасова, і ў саюзная дзяржава з Расіяй, і ў еўрапейскі саюз, напрыклад. Мне здаецца, што для Беларусі это было б вельмі круто. Мне здаецца, што для Беларусі ні ў якім разе не падойдзе той варыянт, як варыянт Швейцарыі, быць нейтральнай дзяржавай. Чаму? Таму што гэта цэнтр Еўропы, гэта сутыкненне геапалітычных інтарэсаў дзвюх абсалютна проціпаположных цывілізацый. Усходняй і заходняй. Беларусь на мяжы гэтых цывілізацый. Я, як казаў наш прэзідэнт Александр Лукашенко, не хачу, каб Беларусь стала нейкім санітарным кардонам. Для каго? Мне не важно для кого. Будь то для Заходняй Европы, будь то для России. Мы, Беларусь, мы должны быть своей незалежной державой, якая будзе існаваць дзеля свайго народа, якая будзе будаваць сваё грамадства. І гэтага быць просто не павінна. Можно вопрос, пожалуйста? Один вопрос. Можно, Да? смотрите, Ну, Александр давайте Григорьевич всегда задает, говорит то, что мы независимая держава, да, и так далее, и мы свободны. В чем это выражается? Если на данный момент мы полностью зависим от России, да, через нас идут большие трансферы и так далее, но он про это не говорит. И наша независимость, я не знаю, как она на данный момент выражается, если он так про это кричит и так далее. И вы говорите, что мы не будем санитарной зоной, но мы на данный момент, если так брать
высоко, то мы сейчас такой и являемся, потому что, брать, с одной стороны, он молчит, то, что с Великобритании сюда вливаются ресурсы из-за транзита, и Россия в нас сливает деньги из-за транзита, и мы существуем вот так. И тогда у нас нет никакой независимости, потому что мы зависим оттуда и оттуда. И нас при любом моменте, как сейчас это было, когда Россия сказала, что она больше не дадит газ и так далее, и нас, извините меня за слово, нагнули. Тогда, извините, в чем тогда выражается, тогда в чем наша независимость выражается? И как мы тогда, получается, независимыми, если вы сейчас про это говорите? У чым виявляється незалежність Білорусі? Це серйозне питання, в принципі. Чи готові ви на його відказати? Если вы говорите о независимости нашей страны, я в понятие независимость вкладываю государственный суверенитет. Что такое суверенитет? Это главенство национальных законов на определенной территории среди определенного населения. Что такое независимость абсолютно? Нету в нынешнее время абсолютно независимых государств в мире, априори. Их нету. Он не говорит так, он говорит о государственном суверенитете. И это подтверждает то, что наши законы, наша конституция действует на территории нашей страны, во благо нашего народа. Если говорить о том, что вы говорите, да, мы в определенной степени, экономика наша зависит как от Российской Федерации, но она же зависит от Европейского Союза. Почему? Потому что для нашей экономики то, что мы производим, в принципе, для внутреннего потребления, настолько не нужно. Наша экономика экспортоориентированная. Если вы заметили, я думаю, вы заметили, то коронавирус сейчас внес коррективы в экономическое развитие всех государств. И из-за коронавируса закрылись многие границы, многие экономические связи были прерваны. Вы сейчас мне скажете, мы говорим о независимости, да, но если бы вы читали Маркса, то вы бы поняли, что во главе любой политической настройки есть экономический базис, и экономика во главе всего находится, и во главе политики, и во главе общества. То есть в основе всех процессов политических, геополитических вы должны видеть экономику. И если нас хотят куда-то перетянуть... Как вы относитесь к тем, что пострадало так много людей, и к тем людям, которые отдали приказ? Как лично вы относитесь как гражданин нашей страны? Я отвечу женщине сначала. Ее вопросу, готовы ли вы нести личную и солидарную ответственность за те зверства, которые творились на крестинах? Вот под этим вот флагом. Готовы ли вы нести? Ответьте вот Это розное питание, конечно. Глядите. Я отвечу сначала женщине. Женщине отвечу то, что я, конечно, против любого насилия. Но мы будем говорить о том, что есть пострадавшие и со стороны демонстрантов, и со стороны ОМОНа. Я осуждаю насилие с обеих сторон. С обеих сторон. Давайте мы предположим, что девушек насиловали. вы войдете и узнаете, Мужчин что насиловали. реально стреляли в безоружных людей, которые вышли с поднятыми руками и в спину, и в живот, и стреляли на поражение. Как лично вы к этому относитесь? Показать видео, где 18-летней девочке прострелили ногу? Вы к этому относитесь? А можно я скажу? Я живу на Притыцкого, я видел своими глазами из окна, что там происходило. И когда летит коктейль Молотова в правоохранителя, наверное, я бы сказал, что я здесь на стороне правоохранителя. Но, извините, я не поддерживаю то, что, конечно, пострадали люди, которые просто находились рядом. Да, они пострадали просто... А где вы работаете? Скажите. Где вы работаете? Я не знаю, кто давал приказы, я не работаю в МВД. А где вы работаете? Я не работаю в МВД. Где вы работаете? Как вы к этому относитесь? Считаете ли вы, что эти люди... Я считаю, что закон должен быть Спречка превыше знову всего. нарастає, И починається. по закону все должны отвечать. работаете? Скажите, пожалуйста, если есть секрет. Получается, Где работаете? Я председатель товарищества собственников. Дело в том, ведь мы ваша- тоже это здесь моя хотим, основная работа. чтобы был закон. получается, всех Ну, на Притыцкого. всех наградили, надо посадить. Получается, что мы живем в Вопрос беззаконии. остается. Закон не работает. Только вы должны То есть те сказать люди, это все. которые... Шкода, що тут тільки один прихильник Олександра Лукашенка і так шмат людей, у яких є питання. Але коли щиро так, Я, да. насколько знаю, есть горячая Я не линия сумнеюся, МВД, туда можно що, писать. що вельми шмат Я прихильників не Лукашенко отвечаю за можуть действия доволі МВД, письменно поэтому викласти это свою не ко мне позицію. вопрос. А скажите, Кирилл Ласка, вот вы особисто. Так, Бачите, мені здається, на то, що ми можемо покинути людей сперечатися. проявить
вот так выполнила. Это классно. Вось, далее люди пачнуць разбираться паміж сабой. Вось, а мы пойдзем паглядзім, што ёсць вакол нас. Насамрэч, сябра камуністычнай партыі Беларусі, з якім мы толькі што размаўлялі, ён збіраўся сыходзіць. І гэта мы вось на Еўрарадыё, журналісты вінаватыя, мы яго крыху справакавалі, мы яго затрымалі тут, і яго ізноў, вось бачыце, там чырвона-зялёны сцяг, адзін сярод вялікай колькасці бела-чырвона-белых сцягоў. Для тых, хто наш стрым глядзіць не спачатку, калі ласка, праходзьце, мы хацелі заспець на плошчы Незалежнасці збор прыхільнікаў Лукашэнкі, якія збіраліся пайсці на плошчу Перамогі. Такім маршам падтрымкі, салідарнасці, складана сказаць, там, дзе мы прачыталі пра гэты марш, не было напісана пра мэту. І мы прыйшлі сюды, але, як высветлілася, мы спазніліся. Мы спазніліся, яны ўжо сышлі. На жаль, сышлі далёка, што мы іх так і не сустрэлі. Тут на плошчы застаўся толькі адзін чалавек, які не пайшоў з усімі астатнімі прыхільнікамі Лукашэнкі і пачаў спрачацца з тымі, хто тут прысутнічае цяпер пад бела-чырвона-белымі сцягамі. Насамрэч, такіх людзей тут збіраецца все болей і болей. Скончыўся працоўны дзень. Ну, пойдзем туды, паглядзім. Сёння, пакуль што прынамсі, асноўная кропка, дзе яны збіраюцца, гэта побач з чырвоным касцёлам. Чалавек з плакатам «Куплю тапкі» і выявай таракана толькі што прайшоў побач са мной. Пакідаем спадара камуніста з яго ідэйнымі апанентамі. Справа ў тым, што учора у нас таксама быў стрым з мерапрыемства за Александра Лукашэнку, і учора мы нарваліся на вельмі перакананага чалавека, і калі я пачуў сентэнцыі пра Маркса, Энгельса, базіс і надбудову, мне стала крыху страшна, што я зараз ізноў буду слухаць на 40 хвілінаў маналог прыхільніка Лукашэнкі. Думаю, што зараз тут блізу 2000 чалавек. Гэта даволі сціплая колькасць мітынгоўцаў у параўнанні з апошнім часам. Але кажуць, што прыхільнікаў Александра Лукашэнкі тут было блізу 350-400 чалавек, якія пайшлі маршам на плошчу Перамогі. Так што, ў прынцыпе, колькасная перавага за прыхільнікамі Святланы Ціхановскай. Который все заработал за 26 лет государственного бандитизма, и пускай спокойно получает пенсию. Сёння тут ёсць гукаўзмацняльная апаратура. Традыцыйныя крычалкі. Давайте адыдзем крыху адсюль, таму што все ж таки хочацца з кім-небудзь паразмаўляць. А тут гэта вельмі цяжка зрабіць, таму што давядзецца перакрыкваць усіх людзей, якія сабраліся і якія выказваюцца супраць Александра Лукашэнкі. Вялікі выбар ёсць, насамрэч, мне здаецца, што можна падысці да кожнага, але хто яго ведае, ці кожны нам распавядзе якую-небудзь цікавую гісторыю. Прывітанне, можна да вас падсесці? Мы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Распавядзіце, калі ласка, што вас правяло за дзень? Вы прыходзіце пратэставаць пасля працы, так? Да. Як усе, ў прынцыпе. Я по-русски ничего, быстрее просто будет. Да нормально. Мы тут, у нас недалёка рэдакцыя, і мы кожны дзень прыходзім сюды ў 10, там, у 12 хто-небудзь праходзіць, у 2 гадзіны, і нам становіцца так сумна, што нічога тут не адбываецца, плошча пустая, рэдкі турыст залётны праходзіць туды-сюды.
але вось пасля 6 беларусы збіраюцца. Ну, работать тоже нужно, верно. Ну, то бок вы не бастуеце, вы працуеце. Ну, мы работаем с такими ребятами, которые занимаются коронавирусом, наукой, еще чем-то. Ну, мы, конечно, можем бастовать, но от этого не будет лучше. Як вы лічыце, вось такі пратэст па вечарах, нам у каментарах шмат вельмі пішуць скептычных рэчаў накшталт таго, што ў доме ўраду нікога не засталося. Вось пратэстоўцы прыйшлі, а чыноўнікі, якія мусілі б видзець гэты пратэст, бачыце, яны сышлі. Як вы думаеце, вось такі пратэст па вечарах, ён можа ўвогуле прынесці нейкі плён, ці ён так і згасне незаўважаным? Он показывает, что нас немало, что мы есть, что мы собираемся. Ну, Але кому? Тут вось пытанне такое. Были протесты возле Министерства здравоохранения, например. Ну, ребята там увидели нас и сбежали. От этого не намного больше толку, мне кажется. Так, там быў міністр аховы здароўя Каранік, і яго ледзь адпусцілі адтуль, калі шчыра, раз'юшаны. Я совсем рядом стоял. Да, Я там живу напротив, поэтому все это на глазах. Ну, все ж таки ёсць надзея на тое, што, напрыклад, зараз наш стрым глядзіць хто-небудзь з чыноўнікаў, з дэпутатаў, ці Вот это вряд ли. Мне кажется, на гэта надзеі няма. Ці, напрыклад, хто-небудзь все ж таки застаўся на працоўным месцы і чуе, як людзі заклікаюць Александра. видит, я думаю. Ну, ахова. Карацей, все ж таки, мне здаецца, што сітуацыя такая даволі замкнёная. Это да, это верно. Добра, дзякую, не буду вас прымушаць Да, без проблем. далей, Если что, рад пообщаться. Ну, далей размаўляць. Как Стомлены чалавек. Я насамрэч таксама стомлены, таксама весь дзень працаваў. Вось. Пойдзем. Ну так, сапраўды. Пойдзем знойдзем. Дзякуй і вам шчасліва, жыве Беларусь. Пойдзем знойдзем каго-небудзь бадзёрага. Насамрэч, калі журналісты забастуюць, рэшце рэшт, мне здаецца, што это будзе абсалютна поўным канцом беларускіх пратэстаў, ні стрымаў не застанецца нічога. Прывітанне. Мы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Скажите, калі ласка, што вас сюды прывяло? Желание добиться справедливости, какой-то правды, поддержка перемен. Як вы думаеце, ці можна так гэтага ўсяго дамагчыся, вось стаючы на плошчы Незалежнасці, ну такім не вельмі шматлікім натоўпам і ўжо амаль 7 гадзіна? Мне кажется, пока мы можем бороться, мы просто должны это делать каким-либо И в способом. совокупности все Да. приемы, методы, которые принимаются, показываем- должны сработать. Рано или поздно должны. Да, мы пока, по крайней мере, показываем то, что мы еще готовы бороться, и мне кажется, это главное, потому что это и нас самих как-то закаляет, и дает надежду и веру, и тех же других людей, которые, возможно, ее уже потеряли. Да, плюс Потому что поддержка сейчас друг друга. Такая апатия у всех массовая, мне кажется, наступает, поэтому важно подбодрять друг друга немножко, дух закалять. Як вы думаеце, Александр Лукашенко ўвогуле звяртае ўвагу на гэтыя пратэсты? Ці, як кажуць на Захадзе, nobody cares? Да? Ну, я думаю, немножко нервничает по этому поводу. Да, я думаю, что он все знает, все понимает, просто у него уже такой стаж, делать вид, что ничего не происходит, поэтому он держится, Продолжает держится. делать вид, что все Да. нормально, все стабильно. Ну. Мне здаецца, што вы вельмі маладыя людзі і не памятаеце, як минулымі разамі сканчаліся такія пратэсты. Вы не баіцеся, што нешта дрэннае адбудзецца пры канцы? Страх есть всегда, я думаю, у каждого из нас, но тут смысл, что нужно его перебороть, потому что если мы не переборем свой страх, мы так и останемся вот в том, что мы имеем сейчас. Ну и как бы дальше, страшнее, считаю, что будет нет, дальше, да, если мы ничего не да, поменяем. тут уже нет пути назад. Страшнее, если мы вернемся к тому, что было. Калі не атрымаецца нічога змяніць, што вы будзеце рабіць? Рассматривать варианты. Застанецеся тут? Да, я так. Рассматривать варианты переезда, скорее всего, потому что никто не знает, что будет с нами, всеми здесь, какие меры будут к нам приниматься. Пэўніваць усіх, што пратэстоўцы, якія падтрымліваюць Святлану Ціхановскую, ну ці калі не лічыць усё ж такі Святлану Ціхановскую палітыкам, як яна не лічыць сябе палітыкам, якія выступаюць супраць Александра Лукашэнкі, яны нейкія страшныя і толькі і робяць, што правакуюць АМАП і іншых сілавікоў на агрэсію нейкую ў свой бок. Мне здаецца, што нам трэба параіцца. Вось ці маем мы шанец, я параюся з нашым аператарам Арцёмам Маёравым, ці маем мы шанец, Арцём, прыгнуць зараз у сотку і дагнаць тую групу прыхільнікаў Лукашэнкі, якая сышла з гэтай плошчы і зараз, магчыма, знаходзіцца ўжо недзе ў раёне плошчы Перамогі.
Артём кажа, што мы не маем магчымасці гэтага зрабіць. Я таксама так думаю, і падставы тут не толькі ў тым, што сотка павольна ездзіць па праспекце Незалежнасці, а ў тым, што, напрыклад, учора, калі мы прыйшлі праз гадзіну пасля пачатку мерапрыемства у падтрымку Александра Лукашэнкі ў сквер Жукава, тут недалёка, там ужо амаль нікога не было, мерапрыемства згарнулася на нашых вачах. Праз некалькі хвілін пасля таго, як мы прыйшлі, такая жанчына з тыповай знешнасцю вахцёркі зняла агромны сцяг, на фоне якога адбывалася гэтае мерапрыемства, акуратненька склала і забрала з сабой. Раз мы не будзем даганяць прыхільнікаў Лукашэнкі, то у нас вельмі дзіўная сітуацыя. Наш стрым называецца мітынг прыхільнікаў Лукашэнкі, але на плошчы Незалежнасці іх не засталося, засталіся толькі тыя, хто наадварот не падтрымлівае яго курс. Мы ўвогуле апынуліся ў даволі ціхім месцы плошчы. Давайте пройдзем тады туды да помніка Леніну, дзе чарговы раз, ужо мне здаецца традыцыйна, сабраліся тыя, хто Лукашэнку гэтым летам супрацьстаіць. Паглядзім, ці зрабілі гэтай ноччу камунальнікі добра сваю працу і ці знялі яны з пастамента помніка Леніну тыя плакаты, якія учора туды наляпілі мітынгоўцы. І вось недзе там пакажам вам, колькі прыхільнікаў Александра Лукашэнкі, наадварот, прыхільнікаў Александра Лукашэнкі блізу нуля, колькі прыхільнікаў Святланы Ціханаўскай прыйшло на гэтую плошчу. Можа, з кім-небудзь яшчэ паразмаўляем. Вось дзяўчына трымала ў руках плакат «Мы супраць гвалту». І на мітынгах у падтрымку Лукашэнкі мне таксама даводзілася чуць гэтыя ж фразы ад прыхільнікаў Лукашэнкі «Мы супраць гвалту». І мы пачыналі са спрэчкі паміж чалавекам з чырвона-зялёным сцягам і чалавекам з бела-чырвона-белым сцягам. І яны казалі амаль адно і тое ж, што раздзеленыя яны абсалютна штучна. Розніца ў тым, што чалавек з чырвона-зялёным сцягам упэўнены ў тым, што гэта заходнія сілы, захад раздзяляюць беларусаў на вось такія дзве групы, а чалавек з бела-чырвона-белым сцягам упэўнены, што гэта расіяне і самі беларускія ўлады спрыяюць таму, што беларусы застаюцца падзеленымі на вось такія дзве групы. Пры гэтым кожная група апошнім часам лічыць сябе большасцю. Гэта вельмі цікавая сітуацыя, калі раней, напрыклад, на мінулых выбарах ні палітолагі, ні, ў прынцыпе, актыўныя праціўнікі Лукашэнкі не сумняваліся, што ён мае нейкую электаральную большасць. Дык сёлета пад уплывам падзеяў гэтай вясны, каранавіруса і іншага ўсяго, сёлета няма такой упэўненасці ні ў кога, акрамя прыхільнікаў ярых Александра Лукашэнкі. Вось плакаты. Кожны раз вельмі крэатыўныя плакаты. Ну, Сашу і Ліду пад суд, это так, як бы, такія дзяжурныя патрабаванні. Вось. Дзякуй заводам, вы героі. Давайте падыдзем. А ведаеце, праходзьце, калі ласка, мы ні ў якім разе не хацелі вам перашкаджаць. А ці ведаеце вы прывітаннем у жывым эфіры Еўрарадыё, што зараз адбываецца на заводах? Яны сапраўды бастуюць, як вы думаеце? Сапраўды бастуюць, так. Адкуль у вас такая інфармацыя? Бачыла шмат фотаграфій. Я просто, на жаль, вось скептык у гэтым плане. Мне здаецца, што там ужо весь пратэсны рух, ён спыніўся і схлопнуўся. Мару, што не. Добра, дзякуй вам вялікі. Ну, тым людзям, якія бастуюць на заводах, гэтая дзяўчына перадае, што вы героі. Не ведаю, шмат іх ці не шмат. Ну, зараз, відаць, ужо ніхто не бастуе, тому што проста працоўны час скончыўся, але тым не менш. Артём, не сумуй, пойдзем далей. Супраць гвалту усе. Сёння вельмі сур'ёзныя плакаты навокал нас, насамрэч.
На традыцыйным месцы перад помнікам Леніну ўжо пачаўся мітынг, там гукаўзмацняльная апаратура, і мне здаецца, што там захапілі як бы ініцыятыву сябры еўрапейскай Беларусі, то бок такая частка абноўленая, але частка традыцыйнай апазіцыі. Прыкладна тое самае, скажу вам, што прыкладна тое самае адбываецца на плошчы Незалежнасці кожны будні дзень. Кожны будні дзень пасля 6 гадзіны сюды прыходзяць вось гэтыя тысячы, каб усяму свету, тым ліку праз гэты стрым, распавесці пра тое, што адбываецца ў Беларусі, як гэта адбываецца, распавесці тую праўду такой, як яны яе самі бачаць. Сябры, на гэтым мы скончым наш стрым, мы вернемся ў жывы эфір, калі раптам нешта тут адбудзецца. Павел Свярдлоў працаваў з боку Еўрарадыё з мікрафонам, Артём Майораў дапамагаў з камерай. Кожны дзень у нас ёсць стрымы з месца падзеяў пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Таму, калі ласка, каб нічога не прапусціць, подписывайтеся на наш YouTube канал, на наш Facebook, на іншыя соцсеткі Еўрарадыё. Подписывайтеся нават на Аднакласнікі, калі вы глядзіце гэты стрым зараз у Аднакласніках. Ну, наконт YouTube вы ўсё ведаеце, як гэта кажуць. Подпіска, званочак, і будзем з вами разам. Да пабачэння.